На што падобна Царства Нябеснае? Яшчэ падобна Царства Нябеснае на скарб, схаваны на полі, які, знайшоўшы, чалавек утоіў, і ў радасць ад гэтага ідзе і прадае ўсё, што мае, і купляе поле тое. Евангелие паводле Мацвея 13:44. Што гэта за скарб? Чаму і ад каго гэты скарб чалавек утоіў? Збавіцель даводзіць нам, што скарбам ёсць нейкая знаходка чалавека, якая ёсць інфармацыяй пра ключ у ягонае валадарства нябеснае. Відавочна, што гэта ёсць духоўная сутнасць. Гэта ёсць духоўнае, што нарэшце у выніку сваіх пошукаў сустрэў у жыцці сваім зямным нейкі чалавек. Але каб высветліць як мага лепей, што гэта за духоўная сутнасць, давайте разгледзім кожнага з нас, чалавекаў, паўнаце. Як вядома, мы, чалавекі, маем цела, душу і дух. Таму я прапаную пачаць самага быццам бы простага, з цела нашага. Ісус кажа, што ўжо толькі сам факт знаходкі гэтага скарбу дае чалавеку радасць. Калі мы пачнем перабіраць у памяці нашай радасці нашага цела, то мы можам смела ўключыць у гэты спіс ежу, пітво, каханне. Нездарма д'ябал пачаў выпрабаванне Ісуса з прапановы ператварыць камяні ў хлябы. Ну, возьмем для ілюстрацыі кахання. Дык вось, аднойчы з кожным з чалавекаў здараецца такое, што ён знаходзіць каханую ці каханка, ці па-іншаму будучую жонку ці будучага мужа. Пагодзімся, што кожны, з кім такое было, пацвердзіць, што радасць нават толькі ад самога факту знаходкі проста велізарная. Ну і як мы дзейнічаем, ці дзейнічалі ў такім выпадку? Што, мы пабеглі з усімі запар кансультавацца наконт нашага магчымага шлюбніка? Ну, калі мы так зрабілі, то пэўна, што мы пахавалі свой патэнцыйны шлюб з гэтым чалавекам з дапамогай такіх дарадцаў. Нават самых добрых дарадцаў. І калі у нас адбыўся шлюб, прычым шлюб на ўсё зямное жыццё, а не на нейкі адрэзак жыцця. У якім выпадку? Відавочна, што толькі тады, калі мы пайшлі абмяркоўваць гэтую справу і заўсёды абмяркоўваем толькі з патэнцыйным нашым спадарожнікам жыцця, а пасля і з нашым шлюбнікам. Прычым, папярэдне ўзгадніўшы гэтыя перамовы праз малітоўныя адносіны з нашым Господам. Далей працягнем. Возьмем, да прыкладу, душу нашую. Ну і якая найбольш характэрная рыса душы нашае, душы кожнага чалавека? Я, напрыклад, у адрозненне ад Зігмунда Фрейда, прытрымліваюся таго пункту гледжання, што гэта ёсць не секс, а ўлада. Але лічу, што не ўся ўлада ёсць вынікам пашкоджання ў выніку грэхападзення, бо такая рыса нашага характару, як валадарства над рыбамі марскімі і гэтак далей, ёсць менавіта Господам закладзеная рыса нашага характару.